Яна баялася хадзіць у поцемках. Таму пасля выступленняў муж заўсёды сустракаў яе. Аднойчы ансамбль паехаў з канцэртамі па вёсках, і аўтобус затрымаўся. Артысты прыехалі толькі пад раніцу. Быў моцны мароз, думалі, што ніхто з мужчын жонак не дачакаецца. Калі пад'ехалі, убачылі. Стаіць адзін, у кажуху і вушанцы. Замёрз, але не сышоў. Гэта быў народны артыст БССР Віктор Вуячыч. Вітаю вас! Сёння ў праграме «Беларусь як песня» вы паслухаеце любімыя кампазіцыі спевака, які захаваў фонд Белтэлерадыёкампаніі. І пачнем мы з запісу 1993 года. Салодкая Антоновка. Осень за летом и мчить каравода, и сквозь горкавый дым пахнет Антоновка мятой и медом, вами тепло своим. Водор Антоновки смуток прозрыстый будет мою душу. Боже любимые, озерк твой чистый, знову я познаю. Антоновка, Антоновка, старый знайомый сад. И знову ты, Антоновка, як шмат гадоў назад. Смешным колись я был несмелым, а для тебя был рад. Тема сплетен за Антоновкой спелой лести в суседский сад. Слов мне с тобой ранее не хапало, где ж их сегодня взять? Може мне лепей, як колись бывало, яблоко знов нарвать. Антоновка, Антоновка, старый знайомый сад. И знову ты, Антоновка, як шмат гадоў назад. Антоновка, Антоновка, было рвется нить, але тебе, Антоновка, ніколі не забыть. Але тебе, Антоновка, ніколі не забыть. Голас Віктора Вуячыча дастаўся ад бацькі, які быў сербам і працаваў у ЗША. Потым пераехаў у Харкаў падымаць прамысловасць, дзе пазнаёміўся з прыгожай кубанскай казачкай і ажаніўся. Праз год у іх нарадзіўся сын Віктар. Дзяцінства Вуячыча прайшло на Алтаі ў горадзе Рубцоўску. Там выступаў у завадской самадзейнасці. Яго заўважыла былая спявачка Марыінскага тэатра Любоў Абідейка, якая ўпершыню пазнаёміла Віктара з рамансамі і операй. А сваю першую арыю з операй «Іван Сусанін» ён выканаў у 17 гадоў. Давайте успомним, как молоды мы были. Запись 1979 года. Оглянись, незнакомый прохожий, мне твой взгляд неподкупный знаком. Может, я это только моложе, не всегда мы себя узнаем. Ничто на земле не проходит бесследно, и юность ушедшая все же бессмертна. Как молоды мы были, как молоды мы были, как искренно любили, как
верили в себя. Нас тогда без усмешек встречали все цветы на дорогах земли. Мы друзей за ошибки прощали, лишь измены простить не могли. Ничто на земле не проходит бесследно, и юность ушедшая все же бессмертна. Как молоды мы были, как молоды мы были, как искренно любили, как верили в себя. Первый тайм мы уже отыграли, и одно лишь сумели понять, чтоб тебя на земле не теряли. Постарайся себя не терять. Ничто на земле не проходит бесследно, и юность ушедшая все же бессмертна. Уинстон Черчилль, Энтоні Іден, каралева Елізавета – адны з першых слухачоў Віктара Вуячыча. Справа ў тым, што ансамбль песні і пляскі Балтыйскага флоту, дзе ён служыў, прадстаўляў савецкае мастацтва ў Англіі. На агульным канцэрце ў Лондоне Віктара Лукьяновіча некалькі разоў вызывалі на біс. Служба на флоце паспрыяла таму, што ў рэпертуары спевака з'явілася і песня «Стоят на рейде наши бригантины». Стоят на рейде наши бригантины, стоят, как караваны, каравеллы, и сотня верст, и сотня дней пройти нам, когда они поднимут крылья белые. Пришли мы 18 к причалу, пришли, над ним стоим, молча не строгом, и сотня ветров 100 дорог кричала и назвала в далекую дорогу. И назвала в далекую дорогу. И снятся нам просоленные ветры, и песни будят старого Нептуна. Отыщем ключик золотой от недр мои, и нет у нас надежды на фортуну. Ее возьмем своими мы руками, ее заставим все же улыбнуться. И ветерок попутный будет с нами, под ветром никогда нам не согнуться. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, под ветром никогда нам не согнуться. Стоят на рейде наши бригантины, стоят, как караваны, каравеллы, и много верст, и много дней идти нам, когда они поднимут крылья белые. Пришли мы 18 к причалу, пришли, над ним стоим, молча не строго. Сотня ветров 100 дорог кричала и нас звала в далекую дорогу. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, и нас звала в далекую дорогу, и нас звала в далекую дорогу, и нас звала в дорогу. Лепшым сябрам Вуячыча была яго жонка Святлана, салістка дзяржаўнага ансамбля танца Беларусі. Пры першай магчымасці ён імчаўся на яе выступленні па ўсяму Саюзу. Адлегласць не была перашкодай. Купляў білет на самалёт і ляцеў. Калі не было грошай, пазычаў і ехаў. Аднойчы нават дзеля гэтага штаны прадаў. Перад спатканнем заўсёды наведаваў цырюльню і ваксаваў туфлі. Калі наадварот жонка чакала яго з выступлення, тэлефанаваў і казаў: «Дзяўчынка моя, нічога не гатуй. Я прыйду і сам все зраблю».
Таму і песню Ігора Лучанка на словы Михаила Пляцкоўскага «Я приду» Вуячыш выконаў менавіта для яе, сваёй Святланы. Я приду к тебе по травам и по белому тонкому льду, молодым и седым, виноватым и правым, через 1000 лет я приду. Знай, я приду и любую беду отведу. Тихо по имени ты позови меня, лишь губами меня позови, я приду. Я приду к тебе по звездам, океаны пешком перейду, счет теряя горячим неистовым лёстом, все равно я приду. Знай, я приду и любую беду отведу. Тихо по имени ты позови меня, лишь губами меня позови, я приду. Я приду к тебе по травам и по белому тонкому льду, молодым и седым, виноватым и правым, через 1000 лет я приду. Знай, я приду и любую беду отведу. Тихо по имени ты позови меня, лишь губами меня позови, я приду. Знай, я приду и любую беду отведу. Тихо по имени ты позови меня, лишь губами меня позови, я приду. Я приду. Я приду. Прыязджай, я прайшоў на 3-й тур. Што спяваць, не ведаю. Мяне ўвесь час трасе. З такімі словамі Віктор Вуячыш тэлефанаваў з Масквы на Дальні ўсход сваёй жонцы Святлане. Акрамя таго, у спевака нават не было годнага касцюма, каб выступіць у фінале першага ўсесаюзнага конкурса савецкай песні. Яна хутка знайшла і пераслала яму прыгожа сіні гарнітур. Што падбадзёрыла Вуячыша? Жонка або гарнітур? Невядома. Але ён абышоў Іосіфа Кабзона і заняў першае месца з песняй «Памяць сэрца». У 72-м годзе ў Мінску быў нават запісаны кліп, які 45 гадоў захоўвае фонд Белтэлерадыёкампаніі. І ў нас зараз ёсць рэдкая магчымасць яго паглядзець. Когда ночь город обнимает и молча звезды зажигает, а песня сердце приласкает, наш Минск уставший мирно спит. Не спится только ветерану войны минувшей партизану. Ночь растревожила в нем раны, и память сердца
И вновь уходят тьму ребята, и вновь молчит в ночи засада, но в тишину бьют автоматы, и закипает жаркий бой. И снова небо полыхает, и кто-то яростно стреляет, и на траву тебя бросает, и звезды кружат над тобой. И пусть ты кровью истекаешь, и пусть ты даже умираешь, но все равно ты побеждаешь, а побеждая ты живешь. Натоўпы слухачоў стрымлівала міліцыя. Публіка разбівала дзверы канцэртных залаў. І так было заўсёды, дзе бы не выступаў Вуячыч. Асабліва запомнілася Віктару Лук'яновічу паездка ў Францыю. Размясцілі групу ў гатэлі ў цэнтры Парыжа насупраць Лувра. Як успамінаў сам Вуячыч, лесвіца была такой антыкварнай, што яшчэ помніла скураныя боты Д'Артаньяна. Жарты жартамі, але напрыканцы камандзіроўкі з Віктарам Лук'яновічам здарылася і непрыемная гісторыя. Аднойчы ён пазвоніць жонцы і скажа: «Мяне скаралі туфлі. Уяўляеш, у Парыжы таксама крадуць». Гастролі за мяжой паўплывалі на стыль выступленняў і ў Саюзе. Вуячыч стаў больш раскаваным, выконваў кампазіцыі, якія потым будуць забаронены. Адна з іх – песня о новом времени Владимира Высоцкого. Как призывный набат прозвучали в ночи тяжело шаги. Значит, скоро и нам уходить и прощаться без слов. По нехоженным тропам протопали лошади. Неизвестно, к какому концу унося седаков. Значит, время иное, но счастье бежит от пожарища. И в погоню летим, мы за ним убегающим вслед. Только вот в этой скачке теряем мы лучших товарищей, на скаку не заметив, что рядом товарищей нет. И еще будут долго огни принимать за пожары мы. Будет долго зловещим казаться нам скрип сапогов. Про войну будут детские игры с названиями старыми. И людей будем долго делить на своих и врагов. Про войну будут детские игры с названиями старыми. И людей будем долго делить на своих и врагов. Віктар Лук'яновіч прыходзіў як генерал. Падцянуты, прычэсаны, з іголачкі, успамінаў народны артыст Беларусі Александр Ціхановіч. Вуячыч быў патрабавальным і да сябе, і да сваіх музыкантаў. Ён прыязджаў за некалькі гадзін да выступлення, настройваўся. Часамі не прасядаў, каб не памяць касцюм. У яго першага з беларускіх артыстаў з'явіліся модныя смокінгі, скураныя курткі. Аднак зайздрасць многіх мінчан выклікала іншамарка Вуячыча, першая ў Беларусі. Між тым, нягледзячы на ўвесь замежны знешні глянец, унутры Вуячыч быў беларусам і аддаваў перавагу песням на беларускай мове. Адна з іх – «Галасы зямлі». Слухаю ветвистой пуши шум, наплывая светлый чистый сон, сребной паутинкой озиц, легкой облачинкой летит. Некорим паду я на землю, на шаги травинку притулю. Взлетит душа, а ее издалека
соля, отгукнется родная земля. Голос пуши отгукнется мне зязюлей, небо отзовется жавруками. Родный дом поклича голосом матули, а земля укне усими голосами. Як умею, так ее люблю, кревную батьковскую землю. Васильковый берег той раки, где плыли купальские венки. Неколи по березе другие, пройдя хлопчик с именем моим. Я укну его, а мне соля, отгукнется родная земля. Голос пуши отгукнется мне зязюлей, небо отзовется жавруками. Родный дом поклича голосом матули, а земля укне усими голосами. Выступаў Віктор Вуячыш і ў Афганістане падчас вайны. Кожны вечар яго і адміністратара вайскоўцы забіралі з канцэрта на аўтамабілі «Волга». На пярэднім сядзенні разам з артыстам знаходзіліся гранаты, а ззаду ляжалі аўтаматы Калашнікава. Сапраўднай зброяй Віктора Лукьяновича быў і застаецца яго голас. Зараз мы паслухаем песню «В краю вершин крутых и гордых». В краю вершин крутых и гордых, где у сердец особый пыл, я звезды пил из речек горных, из родников студенных пил. Земной красой я упивался, благословлял ее удел, не раз влюблялся, убивался и песни пил, как песни пел. Люблю и радуюсь, и стражу, и день свой каждый пью до дна, и снова ощущаю жажду, и в том повинна жизнь одна. И вновь шиповник цвел колючий, сочился хмель из темных скал. Я, поднимавшийся на кручи, хмельные запахи вдыхал. Люблю и радуюсь, и стражду, и день свой каждый пью до дна, и снова ощущаю жажду, и в том повинна жизнь одна. Пускай покинул мир однажды, я жажды в нем не утоля, но людям
жаждать этой жажды, покуда вертится земля. Якія б ні былі музычныя тэхналогіі, а цяпло і харызму жывога голаса нішто не заменіць. Пакуль ёсць сапраўднае выступленне, будзе жыць і песня. Жывое выкананне – гэта адмысловая атмасфера, больш глыбокі ўплыў на чалавека. І гэта таксама цяжкая праца. Бо такое выступленне патрабуе ад выканаўца максімальнай энергетычнай аддачы і майстэрства. Сустрэнемся праз тыдзень. Да пабачэння.